Прывітанне. 31 кастрычніка ў музеі Максіма Богдановича адбудуцца чытанні страшных апавяданняў, казак, гісторый. Прыходзьце о 19 гадзіне. Сёння я пачну чытаць апавяданне, якое будзе заўтра агучанае да канца. Гэта апавяданне з кнігі «Балтыйскія шкарпэткі», называецца «Чорны нашевілімас». Тое, што я сёння апынуўся ў шпіталі, мяне зусім не дзівіць. Як кажуць мае сябры, я чалавек-гузак. Гэта як супергерой, толькі мая надзвычайная якасць трапляць у бальніцу. Учора я сапраўды наўмысна упершыню ў жыцці сам зрабіў крок насустрач аўтобусу. Так, раней я ніколі б не падумаў пра такое самастойна і пад аўтобус. Звычайна ўсе падзеі, якія са мной адбываліся, былі непрадказальныя, балючыя, і я жаліўся на лёс. З часам я пачаў адчуваць, што тут нешта не тое, падазраваць, што гэта не проста лёс, але пасля кожнага майго рашучага дзеяння, жыццёвага выбару са мною нешта здаралася. То хвароба, то пералом нагі, то апаноўвала такое расчараванне, што і жыць не хацелася. Я вырашыў, што я звычайны няздара, у якога за паўкроку ад выніку штосьці адбываецца. Спачатку знікае імпэт, а потым ужо я аказваюся ў цяжкім фізічным стане. Стаўлю кропку свайму памкненню, ламаю захапленне справы ўсяго жыцця, раз і ўсё. Час у мяне ёсць, у мяне багаты часу. Я прапісаўся ў гэтым лячэбным пакоі на 2 месяцы дакладна, а мо і на 3, бо выжыць пасля сутыкнення з аўтобусам адна рэч, а выкараскацца з таго свету і застацца без страшнага курдупеля, таго гнюснага дарадцы, сумнага, меланхалічнага гобліна на спіне, які ўсё жыццё псуе табе настрой, зусім іншае. Рашэнне трапіць пад аўтобус было ўдалым, вартым таго, каб я пачаў жыць шчасліва, тут і цяпер стаў адлічваць хвіліны жыцця. Вы, напэўна, яшчэ нічога не зразумелі, буду больш паслядоўны. Мой літоўскі сябра сказаў, што я здатны праходзіць праз замкнёныя дзверы, калі мне штосьці сапраўды патрэбна, проста я яшчэ не апынуўся перад такімі дзвярыма. Здаецца, учора я адчыніў тыя дзверы. Я прайшоў праз гэтыя закалочаныя доўгімі цвікамі крыж-накрыж абвешаныя замкамі дзверы. Толькі разумееце, мы тут з вамі ўдвух у пакоі, і вы, відаць, зусім не можаце мне адказаць. Але нічога, паварушыце указальным пальцам, я яго добра бачу, і зразумею, што мне варта працягваць, або не варушыце, і я заткнуся навечна. Ага, добра, непрыемна, што вам цікава, я тады працягну. Вы, пэўна, таксама перажылі дарожна-транспартнае здарэнне, а можа, яшчэ што горшае, трапілі пад абвал на будоўлі. Прынамсі, мне пашчасціла, хаця б гутарыць магу. Вы мне, калі што, можаце пальцам падказваць. Паклікаць вам медсястру, можаце сагнуць палец. У вас кнопка выкліку спаўзла, так што ўсе спадзевы на ваш палец. Як заўважу, што вы знерухомілі надоўга, то замокну. Гэта будзе азначаць, што вы заснулі. Я вас стаміў. Мы з вамі прыдумаем асабісты код, сваю азбуку, будзем як найлепшыя сябры, бо нам з вамі тут доўга яшчэ ляжаць. І хто ведае, мо потым сваю мову распрацуем, як міжнародную. Кнігі на ёй будуць пісаць розныя пабітыя жыццём хворыя. Уявіце, мова жэстаў указальным пальцам. Разумееце, для мяне шпіталь другі дом. Усё пачалося, калі я хацеў дагнаць адну дзяўчынку, маю аднаклясніцу, Гарэзу. Першая кляса, хочацца бегаць, адчуваць, які ты хуткі, ды няўлоўны. У цябе няма межаў, нічога кепскага ў жыцці не існуе, нейкіх смешных дарослых праблемаў таксама няма. І вось я бягу за ёй, хочацца торкнуць за коску, і амаль дабег, амаль дацягнуўся, будзе супер смешна ўсім на спартовай пляцоўцы. Як раптам я не дацягваюся, мне становіцца зусім нецікава і не варта таго, каб даганяць. Я спрабую спыніцца, адна нага чапляецца за другую, і я лячу каленямі на асфальт. У выніку на правым калені 3 швы, на левым 4. Я раву, усе чакаюць хутку, настаўніца панікуе, кроў цячэ прыгожа, няспынна, як таматны сок. Зацякае ў боты, я ж нахлюпаць магу. Здаецца, гэта мой першы яркі досвед, калі я раптоўна згубіў інтарэс да справы і праз гэта нашкодзіў сабе і свайму целу. Потым здарылася траўма на каратэ. Я пачаў хадзіць у гурток самастойна. Бацькі мяне не прасілі, ніхто за руку не завёў. Я проста аднойчы даведаўся, што ў раёне адкрылі спартовы клуб каратэ. Я ўзрадаваўся і пачаў штодня наведваць татамі. Тыя маты, стаяць і сядзець на якіх была адна асалода.
Праз год я меў ужо і сваё кімано, і ўсё ішло як мае быць, пакуль аднойчы, седзячы на лаве ды назіраючы за бойкай хлопцаў, якія адпрацоўвалі ўдары нагамі, голас у галаве нечакана прамовіў, што тут усё нецікава, што гэтае каратэ нікому не патрэбнае, бо калі я апынуся сам-насам з дваровымі хлопцамі, ад мяне не будуць чакаць падрыхтоўкі, а проста дадуць у нос, імгненна і знянацку. Як толькі голас у галаве гэта вымавіў, я падняўся, каб ісці ў распранальню, дакладна ведаючы, што сюды не вярнуся. Ажно ў мой бок прылецела палка, якая вырвалася ў кагосьці з рук і выцела мяне па спіне гэтак моцна, што нават доктар хуткай падазраваў пералом хрыбеткі, пакуль ехалі ў шпіталь. Я ж кажу, спачатку думаў, я не ўклюда, хлопец, якога Бог не пацалаваў у патыліцу, а добра выцеў па макаўцы. Потым, калі я развітаўся з баявым мастацтвам, я вырашыў заняцца мастацтвам выяўленчым. Не так шкодна для здароўя. Я памятаю дзень, калі абвясціў бацькам у захапленні і радасці, размаляваўшы першы альбом выявамі Бэмбі і Дамба са стужак Дыснея, што гатовы пайсці з наступнага вучэбнага сезону ў мастацкую школу. Бацькі таксама радаваліся, але ўлетку трэба было здаць іспыт па маляванні, каб узялі ў школу, і за дзень да іспыту я ламаю указальны палец на правой руцэ. Вельмі проста я ламаю яго, засунуўшы пад дзверы, якія зачыняліся. Вось так, гоп, і я больш не мастак, бо справа гэта бедная, нікому не цікавая, да ўсяго яшчэ і дзверы з крызняком зачыняюцца без папярэджання. А я такі неўклюда, што вочы невядома дзе пакінуў. І добра, што палец паламаўся ў 2 месцах. Доктар сказаў, што сабраў яго з парэштак костак, якія скура толькі і трымала. Потым мяне пацягнула займацца футболам. Ну, як потым? Мінула 3 гады. Я стаміўся назіраць за дваровымі пацанамі праз акно і пачаў сам выпаўзаць вонкі са свайго пакоя. І калі ўдавалася назбіраць у двары каманду ў баскетбол, то і ў стрытбол гулялі, не толькі ў футбол. І нават двойчы за лета я паспеў згуляць у валейбол. Я быў на вышыні, я забыўся на няўдачы дзяцінства. Мне было хораша сярод спатнелых і стомленых сяброў. Вядома, падлеткавы ўзрост, як там усе дзештова, нават без ног і рук хочацца на двор, і ніякія страхі не ўтрымаюць, і сум у сумным пакоі, хоць той і перапоўнены кнігамі ды відэагульнямі для Xbox. Мяне хутка зацягвае, я захапляюся рэчамі ў момант, магу доўга марудзіць, хадзіць вакол, прыглядацца, але калі сам сабе скажу так, то мяне ўжо не спыніць, не стрымаць, не спужаць, толькі шпіталь ці хвароба мяне утаймуюць. Гэтак і са спартовай пляцоўкай я завязаў, калі за 10 дзён 10 разоў скокнуў на расцягнутую галёнку. Урэшце, вы ж мяне слухаеце? Ці мне памаўчаць паўгадзіны? Я ўжо не памятаю, як мы з вамі дамовіліся на умоўныя знакі, але калі мне працягваць, сагніце указальны палец, альбо не, дакладна не тое, паварушыце ім. Я згадаў, што сагнуць палец у нас азначае паклікаць сястру. Добра, не пытанне, згода. Працягну свой аповед з таго, што раскажу вам, як не трапіў вучыцца ў кансерваторыю, паступіўшы праз конкурс юных дараванняў, бо захварэў на гнойную ангіну. Паўгоду ачуньваў, маці нават у царкву пачала хадзіць маліцца, свечкі ставіць, крыжы цалаваць, а я ляжу хворы, ледзь прытомны, і сам сабе думаю, што гэта ўжо перабор. Ну, паламаць рукі, ногі, пальцы, не ведаю, расцягнуць цягліцы, адна справа. Гэта можна спісаць на тое, што я неўклюдны бораў, а вось каб так жорстка захварэць. Гэта новы этап у маім нязграбным жыцці. Хвароба штосьці ад усявышніх альбо ад усяніжніх сілаў, дакладна незямнога паходжання. І я проста на фоне ангіны захворваю на дэпрэсію. Кажу сам сабе, што больш мне нічога не цікава, нічога я не хачу і займацца нічым не буду. Вось тут пакладуся і займуся абломаўшчынай, паслаўшы ўсе справы падалей. Час паплыў марудна, жыццё падзялілася на 2 моманты – сон, дэпрэсія. Я пралічыў усе крокі ў пакоі, вывучыў колеры і нюансы неба ў акне, потым навучыўся спаць і не спаць адначасова. Маці са мной працавала, псіхолог таксама, папа выклікалі, каб ён чадзіў па кутах, а мне чытаць не хацелася, і нават рука была цяжкая, каб падняць пульт ад тэлевізара, і дыхаць не хацелася таксама. І ў маім жыцці з'яўляецца псіхіятр, які адзін раз мяне прыняў, пагутарыў, агледзеў і падсумаваў. Тэрмінова змяніць горад на вёску, лецішча, прыроду, на што заўгодна. А я, трэба сказаць, і сам стаміўся ад асфальту і пылу на сваім ложку.
і самастойна вырашыў паехаць на лецішча. Увосень, калі ўсе сабралі ўраджай, навокал ніводнага суседа. Змяніць гарадскі ложак на саламяны стары матрац у хатцы на свежым паветры. Чакаў 2 месяцы, узяў споднія кнігі «Атляс інсектаў» і гісторыю сярэднявечча і папярэдзіў бацькоў, што пажыву у нас на лецішчы, сярод прыроды, трэба мне штосьці рабіць з жыццём. Але акуратна, каб зноў не трапіць у якую пастку са здароўем. Мне амаль 18, так, магу і сам пажыць, так, я не супраць, што мяне будуць наведваць суседзі з участкаў, і так, добра, я не супраць, каб мне патэлефанавала маці штовечар, я згодны, што раз на 3 дні бацька будзе прывозіць мне ежу. На апошняе я не проста згодны, а ахвотна пагаджуся, каб мне тата прывозіў паесці, а як інакш мне там заставацца. Вы, вядома, скажаце, што восень, закаткі, ёсць бульба, капуста, кіслыя яблыкі можна есці, але як я, такі прыгожы і сумны, буду лікаваць сваю душу без колы, без любімага печыва на сняданак, без марозіва, без любімых ласункаў жывейшы і весялейшы я не зраблюся. На лецішчы я параспаў 2 дні, а на 3-й дзень увечары запаліў на градках вогнішча, пагрэўся, папіў гарачай гарбаты, трохі пачытаў знойдзенага Сянкевіча і вярнуўся ў дом, уключыць тэлевізор, паглядзець фільм альбо павісець у Фейсбуку і з кім пагутарыць, бо я ўпершыню за шмат месяцаў зноў сабраўся жыць. Вось нібыта учора адбылося, а не 5 гадоў таму. Я так добра і ясна запомніў той вечар на лецішчы. Уключыў я тэлевізор, сеў у фатэль і бруднай далонню пацёр вока, і вейка трапіла. І гэтак балюча стала, кінуўся да люстэрка, да старога трыльяжа, што ў савецкі час усе куплялі сабе ў залі ды калідоры. Тру вока, спрабую угледзець у цэнтральнае люстэрка, што ідзе там баліць, і як раптам у правым люстэрку, якое было павернутае кутом, бачу я, што на маіх плячах сядзіць нейкі чорны чалавек. І я як закрычу. Боже, я крычаў, напэўна, гадзіну, крычаў і біў сябе па спіне, падаў на падлогу, круціўся як вугор. Потым усхапіўся, павярнуў люстэрка трыльяжа з 2 бакоў сабе на спіну і бачу, сядзіць усё роўна хтосьці, ды нават не варушыцца. Такі чорны чалавечак, гном, што ён там робіць? Працяг пачуем у музеі Богдановича. Дякую.